На вядомай карціне Юлія Клевера беларускі пейзаж сядзібы Драчалукі мы бачым сядзібны дом, дымок з коміну, пана з кіёчкам ды птушку. Жорава. Той ходзіць па падворку як сапраўдны гаспадар. Ну добра, бывае. Мы ж ведаем, што нашы шляхцюхі маглі і мядзведзяў трымаць, і страусаў. Што ж тут такога? Не спяшайцеся з высновамі. Мяне завуць Васіль Калач. Сёння мы пагаворым пра даволі дзіўны на першы погляд момант нашага старасветскага жыцця. А менавіта пра звычай трымаць на падворку жорава. Што? Навошта? Пра ўсё раскажу. З мяне аповед, ад вас лайк і падпіска, гэта не цяжка. У выпуску пра шляхецкія наезды, калі ваявалі не краіны і нават не канфедэрацыі, а гаспадары-суседзі, мы згадвалі цікавую гісторыю. У 1582 годзе паміж сабой варагавалі паны Есьманы і Салагубы з Меншчыны. Дык вось, падчас аднаго з наездаў людзі Салагуба падстрэлілі з рушніцаў на падворку Есьманаў кіявец двух журавоў. Аднаго салагубавы слугі забралі з сабой, а іншага пакінулі. Той бедалага здох. І гэта цікава. Па-першае, журавы згадваюцца ў скарзе пацярпелага, то бок гэта не нейкія куры, якіх асабліва не лічылі прыстойныя людзі. Тым больш далей там наогул была масакра з пастрэленымі ды памерлымі людзьмі, а тут журавы. Ды і ўрэшце рэшт, што там гэтай журавы рабілі? Бо па тоне выглядае, што гэта не дзіва дзіўная, але нармальная рэч. Жоравы дворныя. Цікава. Шляхецкі падворак, вядома, быў поўны рознай жыўнасці. Ад буйной жывёлы, каровы, авечкі, бараны, коні, да драбязы. Гусі, куры, качкі, індыкі, дык вось. Гэтай птушынай кампаніі, якая не сядзела ў клетцы, як зараз, на птушкафабрыках, то трэба быў дазорца. Бо можа прылецець каршун, ястраб ці яшчэ якая трасца. А жораў – драпежнік. Прычым агрэсіўная птушка, калі казаць пра паўночных жораваў, стерхаў. Для абароны будзе выкарыстоўваць і дзюбу, і крылы, і пазуры. Гэта рыса ад нараджэння, бо самка жураўчыха найчасцей адкладвае па 2 яйкі. А той, хто першы вылупіцца, часцяком спрабуе знішчыць канкурэнта. Людзі тое здаўна падглядзелі і спрабавалі жорава прыручыць. Тут жа адкрыліся яго іншыя якасці. Прыручаны жораў умее спыняць сваркі між птушкамі, кропкавымі ударамі дзюбаў. Беражэ ад драпежнікаў, а пад вечар праз свае лідарскія якасці можа нават заганяць птаства, якое бадзяецца абы дзе ў птушнік. Нікога не нагадвае? Ну, канешне, вернага сабаку. Жораў літаральна сцеражэ падворак. Таму ў далёкім 1582 годзе пад Івянцом салагубавы слугі і стралялі па птушках, а адну нават забралі з сабой. Як мяркуе даследчык Алесь Белы, які, уласна, і раскапаў гэтую гісторыю, новыя гаспадары маглі паспрабаваць перавучыць, каб жораў сцярог двор ужо іхнага пана. Але як там было ў тым выпадку, невядома. Баявы характар журавоў людзі ведалі заўжды. Яшчэ антычныя аўтары пісалі пра бітвы пігмеяў з журавамі недзе ў маладаследаваных вярхоўях Ніла. А ўжо ў 16 стагоддзі відавочна гратэскны сюжэт Олаус Магнус перанёс далёка на поўнач. Там ужо карлікі вялі супраць журавоў няроўны бой. Сюжэт з агрэсіўнымі журавамі неаднойчы трапляў на сярэднявечную іканаграфію. Птушкі, як правіла, атакуюць людзей. Вядомы і дваранскі герб жураў, або тачава, як мінімум з 1382 году. На чорна-залатой тарчы ганарлівая птушка на адной назе. Не толькі ж арлоў ды лебядзей маляваць. Герб насіла некалькі дзесяткаў родаў, у тым ліку Горваты, Рызановічы, Гайдукевічы, вядомыя ў нашых краях. У старапольскай энцыклапедыі Глогера знаходзім нават загадкавую гульню «Жураўка». Праўда, нават тады, а гэта пачатак 1900-х, аўтар піша, што яе сэнсу ўжо ніхто не памятае. Маеце версіі? Пішыце ў каментарах. Але важнае пытанне, каб не забыцца. Дзе ты таго жорава возьмеш, каб прывучыць ды пасяліць у двары? А былі нават інструкцыі, як вышукаць гняздо жорава на балотах сярод глухіх зарасцяў, ды браць птушаня або абодвух.
Тыя будуць пішчэць, давеку будуць няеглыя, але рана ці позна звыкнуцца да гаспадароў і стануць вернымі сябрамі. Жораў не дурны, разумее, хто галоўны на падворку, хто дае ежу, каму трэ служыць. Расійскі часопіс «Ніва» царскіх часоў апісваў нават выпадак пра Жорава, які быў аматарам фартэпіяна. Калі гаспадыня ў доме грала, заўжды прыходзіў паслухаць. А вось крыўдзіць Жораваў нельга. Атрымаеш дзюбай у галаву, а можа і ў вока. Сваё пачэснае месца журавы займаюць у беларускім фальклоры. Ставіліся да іх з шацункам, а можа нават пабойваліся. Убачыў Жорава, кажы яму «здароў будзь», як чалавеку, істоце з душою. Часам Жораваў пазбягалі называць па імені. Трэба казаць «весялец», а не «журавель», а то будзеш увесь год журыцца. Ну, а хто ж не ведае казкі «Дзед і Жораў»? Там гэта наогул містычная істота, якая дорыць дзеду бедаку чароўную торбачку і рог. Ну, а як інакш? Асабліва, калі ўлічыць, што журавы некуды далёка адлятаюць. А куды? У вырай, лічыў іншасвет. Таму і спявалі. Наляталі журавы, ды з чужое стараны. Селі, палі на ралі, ды і расказвалі. А вось у вясковай моладзі з жоравамі былі іншыя канатацыі, эратычныя. У адным з такіх танцаў-гульняў хлопец-журавель выхоплівае з кола дзяўчыну, а дзеўкі падпяваюць «Панадзіўся журавель, ды ў нашу канапель». Сэнс, здаецца, усім зразумелы. Ну і ўрэшце, сімвал кожнай беларускай, ды і не толькі беларускай вёскі – жораў. Прыстасаванне для цягання вады з калодзежа, а часам самая высокая канструкцыя ў вёсцы. Атрымала назву акурат ад вернай, шанаванай і прыдатнай у жыцці птушкі. А калі ўжо нашыя дабіраліся да Гданьска, то дзівіліся там на вялізную браму Журав, здаравезны старадаўні партовы кран, адну з водных брамаў горада, а далей і яго сімвал. Чамусьці сімвалам Беларусі лічыцца бусел. Белы аіст ляціць, ну, як там спявалі песняры ў БССР. А далей там пра мірнае неба над галавой, хоць і бусел зусім не мірная птушка. А Жораў неяк выцерся з традыцыі. Відаць, не ўпісаўся ў калгасную сістэму птушкагадоўлі, ці што? Але ж мы з вамі давайце памятаць старадаўнюю традыцыю. Хто б яе як не выціраў з памяці. І месца ганарлівай і вернай птушкі Жорава там зусім не апошняе. А вы як думаеце? Пішыце ў каментарах. На сёння ўсё. За лайкі, падпіскі, данаты чалом б'ю. Гонар і годнасць.